Неделю мы с вами спевали такую песню, кто был на мше. И мы сегодня будем петь между станциями Дроги Крыжовой, особенно дети, взрослые. Песенка короткая. Ему не дарили, чего не дарили Пану Иисусу? Цветы. Ему принесли что? Шипы. Одели терновый венец и тело прибили на крест. И паспрабуем с вами заспяваць это. Ему не дарили цветы, ему принесли шипы, одели терновый венец и тело прибили на крест. Еще раз. Ему не дарили цветы, ему принесли шипы, одели терновый венец и тело прибили на крест. Ему не дарили цветы, ему принесли шипы, одели терновый венец и тело прибили на крест. Добра, дзякую. Нумар 38. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Дарагія браты і сёстры, дарагія дзеці, моладзь, распачынаем чарговае набажэнства крыжовага шляху нашай парафіі. Ужо пятніца перад пальмовай нядзеляй, ужо пяты тыдзень Вялікага посту, што Бліжэй мы знаходзімся менавіта таямніцаў і свята Пасхі. Сённяшні крыжовы шлях будуць праводзіць нашыя скаўткі, сям'я скаўцкая і таксама сям'я міністранцкая. І будзем маліцца асаблівай інтэнцыі таксама іх, усіх скаўтаў, скаўтак нашай парафіі, божых каровак, ваўчанятаў, рыкшэфаў, бацькоў, будзем маліцца ў інтэнцыі міністрантаў, лектараў, кандыдатаў і іх сем'яў, а таксама ўсе нашыя справы асабістыя, якія зараз у хвіліне цішыні выкажам Пану Богу, давяраем у гэтым набажэнстве, просячы Хрыста, каб тую ласку, якую выслужыў да нас на крыжы, мы умелі таксама прыняць у нашае сэрца. У хвіліне цішыні падумаем, якой інтэнцыі хочам удзельнічаць у гэтым набажэнстве сёння. Падчас Вялікага посту мы часта гаворым пра навяртанне. Ёсць такія, хто спавядаецца пасля 10, 20, 50 гадоў, найчасцей у цяжкай хваробе, перад смерцю. Ксёндз сведка гэтых цудоўных навяртанняў да Бога. У нашым штодзённым жыцці тыя, хто навернуты, хто сустракаецца на святой імшы, на набажэнствах, таксама мусіць навяртацца да Бога. Мы не раз гаварылі, што жыццё ўвесь час адрывае нас ад Бога, не толькі грэх, але і змучанасць, расчараванне, капрызы. Да Бога трэба пастаянна вяртацца, нават пабожнаму чалавеку. Стацыя першая. Суд Езуса. Мы наракаем на Пілата, але менавіта яго часцей за ўсё наследуем. Ганьбуем, асуджаем людзей зусім несправядліва. Як часта мы памыляемся, асуджаючы. Мы маем у сабе трохі пілатавага граху. Навярнуцца да Бога значыць адарвацца ад гэтага, вярнуцца да святасці, якая ў нас ёсць. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Ему не налили цветы, ему принесли шипы, одели терновый венец и тело прибили на крест. Ему не дарили цветы, ему принесли шипы, одели терновый венец и тело прибили на крест. Стацыя другая. Езус бярэ крыж. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Образ свыше Богу свою, свет откупил Ты. Навярнуцца значыць знайсці ў сябе тое Божае дзіця, якое Езус Хрыстус праз святы хрост паклікаў для сяброўства з ім. Хрысціянін павінен ведаць, што крыж гэта не няшчасце, а сведчанне яго вернасці Богу. Хрысціянін павінен спадарожнічаць Богу у сваім пакліканні. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Ему не дарили цветы, ему принесли шипы, одели терновый венец и тело прибили на крест. Ему не дарили цветы, ему Стацыя трэцяя. Падзенне Езуса. Першая слабасць – страх перад слабасцю. Другая слабасць – страх перад адзінотаю. Трэцяя слабасць – страх перад стратаю веры. Страта веры трэба баяцца больш за ўсё. Вера заўсёды падымае, з кожнага падзення. Аб веры трэба маліцца. Усе падзенні Езуса на крыжовым шляху святыя. Ён падаў святым тварам на святую зямлю, са святым сэрцам, якое любіць нас. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Ему не дарили цветы, ему принесли шипы, одели терновый венец и тело прибили на крест. Ему не дарили цветы, ему принесли шипы, одели терновый венец и тело прибили на крест. Стацыя чацвёртая. Маці Езуса. Што значыць навярнуцца? Гэта значыць знайсці ў сабе тое дзіця, якому маці казала, каб яно вырасла прыстойным чалавекам. Навяртацца да Бога значыць знаходзіць у сабе нашу святую чуйнасць, якую мы страчваем. Вітай, Марыя. Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Не дарили цветы, ему принесли шипы, одели терновый венец и тело прибили на крест. Ему не дарили цветы, ему принесли шипы, одели терновый венец и тело прибили на крест. Стацыя пятая. Кірынеец дапамагае несці крыж. У кожным з нас ёсць такі кірынеец, які не вельмі хоча дапамагаць. Ён сустракаецца з Езусам, які вучыць яго дапамагаць іншым. Навяртацца значыць навяртаць у сабе кірынейцы, быць тым, хто хоча ахвотна служыць іншым. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, Адна знаёмая распавядала мне, што падчас нямецкай акупацыі, калі яна была маладою, моцнай дзяўчынаю, яна пабегла да кагосьці, хто вырваўся з лагера, і дала яму бохан хлеба. «Цяпер я старая і ўжо не зрабіла б гэтага», сказала яна. Хіба гэта таго варта, так ахвяраваць сабою дзеля кагосьці? Я нічога за это не атрымала. Вераніка атрымала рэліквію, а мне ніхто не падзякаваў. Навярнуцца да Бога значыць выкінуць думкі пра сябе, адшукаць у сябе Вераніку, якая ў кожным узросце хоча служыць Езусу. Ты за нас терпел от ранов. Иисус Христе, смилуйся над нами. Дарили цветы, ему принесли шипы, одели терновый венец и тело прибили на крест. Ему не дарили цветы, ему принесли шипы, одели терновый венец и тело прибили на крест. Стація сьомая. Падение Иисуса. Усе падзенні Езуса на крыжовым шляху святыя, і ўсе нашыя слабасці таксама. Таму, калі мы камусьці служым, то наше ператамленне ў працы для кагосьці святое. Ойча наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але избавь нас от злого. Аминь. Ты за нас терпел от ранов. Иисус Христе, смилуйся над нами. Ему не дарили цветы, ему принесли шипы, одели терновый венец и тело прибили на крест. Ему не дарили цветы, ему принесли шипы, одели терновый венец и тело прибили на крест. Стація восьмая. Жанчыны. Яны стаялі збоку і глядзелі на крыжовы шлях Езуса, як на працэсію. Думалі пра свае няшчасце больш, чым пра Пана Езуса. Яны не прайшлі разам з ім на Галготу. Навярнуцца да Бога значыць ісці з Езусам да канца, быць верным да магілы. Вітай, Марыя, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод улония Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Ему не дарили цветы, ему принесли шипы, одели терновый венец и тело прибили на крест. Ему не дарили цветы, ему принесли шипы, одели терновый венец и тело прибили на крест. Стацыя 9. Апошняе падзенне Езуса. Усе падзенні на крыжовым шляху Езуса былі святыя. Езус не баяўся людской слабасці. Ён не ішоў, як герой, а сапраўды мог слабець. Упаў, зноў зваліўся. Быў настолькі верны гэтай нашай чалавечай слабасці, быў як адзін з нас. Мы таксама не павінны саромецца сваіх слабасцяў, якія часам выкліканыя найсвяцейшым натхненнем. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Ему не дарили цветы, ему принесли шипы, одели терновый венец и тело прибили на крест. Ему не дарили цветы, ему принесли шипы, одели терновый венец и тело прибили на крест. Стацыя 10. Агаленне Езуса. Час агаляе нас прыгажосці, здароўя, нават з памяці. У шпіталі мы бачым людзей аголеных. Агалілась іх старасць, брыдкасць, мізэрнасць. Гэта агаленне, якое прыходзіць з часам. Навярнуцца да Бога значыць быць разам з Езусам у аголенасці. Ойча наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але избавь нас от злого. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над нами. Ему не дарили цветы, ему принесли шипы, одели терновый венец и тело прибили на крест. Ему не дарили цветы, ему принесли шипы, одели терновый венец и тело прибили на крест. Стацыя 11. Езус прыбіты да крыжа. Раскрыши. сказалі: «Сыдзі з крыжа». Ён не сышоў, бо лягчэй сысці з крыжа няшчасця, чым вытрываць у ім да канца. Езус вытрываў да канца, выбраў тое, што было найцяжэйшае. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Ему не дарили цветы, ему принесли шипы, одели терновый венец и тело прибили на крест. Ему не дарили цветы, ему принесли шипы, одели терновый венец и тело прибили на крест. Стацыя 12. Смерць Езуса. Раскрывши руку свою, свет купил ты. Кожны памірае дзеля свайго ж дабра. Святы ідзе ў Божае валадарства. Нядобры перастае быць нядобрым для іншых. Ён таксама памірае дзеля свайго дабра, але і дзеля дабра іншых. Паміраючы, чалавек выконвае абяцанне паслухмянасці. Ён паслухмяны ажно да смерці. Хвала Айцу і Сыну І Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Ему не дарили цветы, ему принесли шипы, одели терновый венец и тело прибили на крест. Ему не дарили цветы, ему принесли шипы, одели терновый венец и тело прибили на крест. Стацыя 13. На руках Маці. Раскрывши руку свою, свет купил ты. Колькі людзей здымала нас з крыжа. Сябар зняў з крыжа адзіноты, доктар з крыжа хваробы, спаведнік з крыжа граху. Колькі людзей дапамагала нам у жыцці. Мы такія няўдзячныя, не памятаем пра тых, хто дапамог нам сысці з крыжа цярпення. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Ему не дарили цветы, Ему принесли шипы, одели терновый венец и тело прибили на крест. Ему не дарили цветы, Ему принесли шипы, одели терновый венец и тело прибили на крест. Стацыя 14. Магіла і ўваскрасенне Езуса. Молімся Табе, Езу Хрысце. Раскрыўшы муку сваю, свет адкупіў Ты. Магіла – гэта не магіла, гэта брама, якая вядзе ў дальнейшае жыццё. Мы праходзім праз яе збаўленыя, гэта значыць выратаваныя ад цярпення і вечнай смерці. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Ему не дарили цветы, Ему принесли шипы, одели терновый венец и тело прибили на крест. Ему не дарили цветы, Ему принесли шипы, одели терновый венец и тело прибили на крест. У Евангеллі гаворыцца, што Езуса укрыжавалі а 3-й гадзіне. Значыць, была такая гадзіна, калі чалавек падняў малаток на Пана Езуса, каб паволі ўдарыць яго па руках і нагах. Ці не выступаем мы часам супраць Пана Езуса? Ці не аддаляемся ад Яго? Ці не мучаем Яго? Грэх – гэта не толькі парушэнне запаведзі, але і разрыў сяброўства з Богам, адыход ад Бога, штосьці большае, чым парушэнне артыкула закона. Гэта адрачэнне ад сябра, які заўсёды нас чакае. Навярнуцца да Бога значыць знайсці ў сабе Божае дзіця, якое Езус паклікаў, каб яно сябравала з ім. Знайсці тое дзіця, якое маці выплакала і прасіла, каб яно не было прыстойным чалавекам. Толькі б не загінула ў нас тая чуйнасць. Атрымаць адпуст, які можам ахвяраваць у інтэнцыі кагосьці з памерлых або ў інтэнцыі сваёй, молімся у вызначаных вас Папу Рымскага Францішка. Ойча наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але избавь нас от злого. Вітай, Марыя, полная ласки Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як было спрадвеку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. У имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь.